Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. У эфіры прачнулася Беларусь, і сёння ізноў у нас вялікая радасць. Ведаеце, сапраўды мы цешымся, калі на нашу прачнулася Беларусь людзі завітваюць у прамы эфір, у відэаэфір, наўпрост у нашу студыю. Бачыце, я таксама троху хвалююся. Таму, калі вы нас слухаеце па радыё, то вы можаце зараз уключыць YouTube-канал і нас убачыць у прамым эфіры. І, дарэчы, ведаеце, што нашыя госці, а хто гэта я зараз прадстаўлю, прапанавалі нават патэлефанаваць вам у прамы эфір і задаць ім пытанні. Калі яны ўзнікнуць падчас нашай размовы, смела бярыце ў рукі тэлефоны, званіце і задавайце пытанні. Ну, а Лада нам іх перадасць. Спадзяюся, і мы зможам на іх адказаць. Ну, а хто ж сёння у нас такі шаноўны госць? А гэта цэлых два чалавекі, два вельмі прыстойных мужчыны. Гэта спадар Павел Кузьміцкі, пахвалёны Езус Христос. Навекі. Ён з'яўляецца не толькі удзельнікам руху сужэнскія сустрэчы разам са сваёй жонкай Аленай, але і будзе вядучым бліжэйшага уікенду сужэнскіх сустрэч, які адбудзецца 3-5 кастрычніка у Ляскоўцы. Ну і, канешне, шаноўны брат Олег Шэнда, пахвалёны Езус Христос, Навекі вечна, які ўжо неаднойчы быў у нашай студыі, і зараз ён як прадстаўнік менавіта апякун руху сужэнскіх сустрэч у парафіі святога Францішка Асіскага, вёска Копішчы. Гэта Ляскоўка, вёска Копішчы, Мінск, а ў Ляскоўцы будзе наступны уікенд. Вось такая доўгая падводка была да нашай размовы, но насамрэч мы хочам гаварыць пра сужэнства сёння, хочам гаварыць пра уікенды сужэнскіх сустрэч як пра вельмі важную і добрую справу. Заўсёды пры знаёмстве хочацца ведаць, колькі гадоў або месяцаў, колькі часу вы самі знаёмыя з сужэнскімі сустрэчамі. Я разам з жонкай Аленай былі першы раз на уікендзе ў лістападзе 2003 года, то есть 22 гады таму назад. Ну, а брат Олег скажа пра сябе. А я сёлета буду святкаваць 17 гадоў удзелу ў руху сужэнскіх сустрэч. Спадар Павел, а колькі ж гадоў вашаму шлюбу? 22 гады вы ў сужэнскіх сустрэчах, а вашаму шлюбу? 28 ліпеня мы змянілі з Ленай персцёнкі, то есть у нас срэбны юбілей у гэтым годзе. 25 год. Да. То бок, калі вы прыйшлі ў сужэнскія сустрэчы, вы былі зусім маладымі сужонкамі. Так. Канешне, можна гаварыць пра ваш асабісты шлях, пра плён сужэнскіх сустрэч для вашага жыцця, але сёння мы хацелі б звярнуць увагу менавіта на гэты уікенд, які адбудзецца ў хуткім часе, так? А раскажыце пра яго больш. Дзе ён будзе, што там будзе адбывацца? Увогуле, што такое сужэнскія сустрэчы, уікенды сужэнскіх сустрэч? 3-5 кастрычніка мы ўсіх запрашаем на уікенд. І што там будзе адбывацца? Ну, будзе адбывацца такая магчымасць неяк аднавіць свае адносіны ў сужэнстве. І таму тых людзей, якія зараз нас слухаюць, мы так, ну, можна сказаць, прапануем прыняць такі трохі рыск на сябе, да, каб паехаць туды і папытацца нешта змяніць. Нават тых, каму здаецца, што нічога змяняць не трэба. Нават тым, каму нічога змяняць не трэба, то бок можна прыехаць тым, у каго ўсё добра ў сужэнстве. Так, так. Ну, нам так часамі здаецца, і мы прызвычаемся да сваіх адносінаў, і нам здаецца, што нашы адносіны добрыя, і нам нічога не трэба мяняць, бо у нас і так усё атрымліваецца. Але ў жыцці заўсёды мы знаходзімся пад нейкім напружаннем знешнім і знутрэннім, і нашы стасункі становяцца больш павярхоўныя. Мы распачынаем карыстацца нейкімі такімі кастылямі, можа, робім блакады і губляем ту глыбіню. І заўсёды мы можам так прост адказаць сабе на пытанне, што мы прагнем большай глыбіні ў сужэнстве. Так, нам дастаткова тое, што есть, што мы не разыходзімся, і мы што там не забіваем адзін аднаго, але мы па гэтай глыбіні сапраўды прагнем. І таму уікенд сужэнскіх сустрэч гэта шанс на тое, каб гэтую глыбіню недзе знайсці ў сабе.
А ў вашым жыцці, нягледзячы на тое, што вы былі удзельнікамі руху шмат гадоў, былі перыяды, калі вам патрабавалася вось гэтая падтрымка менавіта спатканняў сужэнскіх сустрэч? Но гэта можна так сказаць, што гэты перыяд ён не сканчаецца. Ён ад самага пачатку нашага сужэнства, і мне здаецца, што і да самага канца будзе гэты перыяд трываць. Чаму? Бо сапраўды мы у жыцці, калі сутыкаемся з рознымі складанымі сітуацыямі, то мы набываем навыкаў такіх, якія нам перашкаджаюць мець гэтую глыбіню і цеплыню. Мы пачынаем так размаўляць больш павярхоўна, пачынаем адказваць больш рэзка, пачынаем недзе з якойсьці іроніяй размаўляць, выразваць пачуцці ускосна, і гэта ўсё нас аддаляе адзін ад аднаго. І таму я упэўнены ў гэтым, перакананы, што не толькі нашаму асабіста сужэнству, але кожнаму сужэнству патрэбна месца, такое пастаяннае месца. У нас гэта, напрыклад, раз у месяц ёсць сустрэча малой групы, на якім бы мы маглі увайсці ў такую атмасферу даверу, атмасферу, у якой бы мы смаглі бы самі сябе трохі навярнуць на тое, каб вярнуць гэтыя стасункі больш глыбокія і больш адкрытыя, дзе мы менш ранілі адзін аднаго і менш кантактавалі так, змагаючыся адзін з адным. Я хочу дадаць, што сужэнскія сустрэчы не варта ўспрымаць як нейкую падзею ў жыцці, которая аднойчы і назаўсёды ўсё вырашыць. Сужэнскія сустрэчы гэта само жыццё. Як доўгае жыццё, так патрэбна клопат пра нашы адносіны, пра самого сябе. І сужэнскія сустрэчы маюць такія прылады, якія дапамагаюць нам няспынна глядзець на самого сябе больш шчыра і бачыць іншага чалавека таксама глыбей. Тое, што важна, я пачула з вашых абодвух аповедаў, гэта сужэнскія сустрэчы, уікенд сужэнскіх сустрэч, гэта, па-першае, неразавая акцыя. Так? Тыя, хто прыме ўдзел у сужэнскіх сустрэчах аднойчы, можа далей працягнуць, увайсці ў малую групу. Што такое малая група? Я бы так не сказаў, што ці разавая, ці неразавая акцыя. Быць можа быць так, што карысць ад аднакратнага ўдзелу ў сужэнскіх сустрэчах будзе незменна патрэбнай нейкай канкрэтнай пары. І таму ці войдуць яны ў малую групу, ці не войдуць яны ў малую групу, гэта можа быць на тым этапе жыцця, у якім яны знаходзяцца, будзе важна тое, што яны прыйдуць на гэты уікенд і нешта там для сябе адкрыюць. І мы так успрымаем гэта, як, напрыклад, чалавек, ты едзеш машынай і бачыш, нехта стаіць на абочыне і патрабуе якой дапамогі. Можа, там калесо спусціла, ці нешта яшчэ направіць, якая мелач. І мы, вядучыя ў уікенд, мы прыязджаем туды, каб спыніцца і каб некаму падставіць плячо і там з нейкім пабыць разам, стварыць атмасферу для таго, каб яны смаглі выбрацца можа быць, з какой-нибудь дробязі. І можа нават гэта будзе такая разавая акцыя, селі ў вашу машыну, праехалі троху з вамі і выйшлі на наступным прыпынку, а можа і паехалі далей, так? Так. Мне здаецца, што заўсёды на любыя чалавечыя рашэнні трэба глядзець з пэўнай вольнасцю. І, безумоўна, важна, каб кожны чалавек сам для сябе знаходзіў уласцівыя метады, уласцівыя шляхі, уласцівыя прылады на адпаведным этапе іхнага жыцця. Таму у першую чаргу мы захвочам да таго, каб кожны знайшоў бы зацікаўленасць прыехаць на уікенд, каб пазнаёміцца з сужэнскімі сустрэчамі, а як будзе ягоны шлях выглядаць далей, кожны вырашыць сам. Мы зразумелі са слухачамі, што можна прыехаць з парамі, у якіх усё файна. Больш-менш яны адчуваюць, што ў іх добрае сужэнства, магчыма, ужо троху там нейкія пачуцці не такія гарачыя, як былі спачатку, але сужэнскія сустрэчы ім дапамогуць ізноў паразумець адзін аднога лепш. А ці могуць прыязджаць пары, у якіх крызісныя становішча, нейкія сітуацыі складаныя ў сям'і?
Ну, я, па-першае, хацеў бы сказаць, што для мяне на пэўным этапе было адкрыццё тое, што сужэнскія сустрэчы патрэбныя, карысныя і плённыя не толькі увогуле у адносінах сужонкаў. Я, безумоўна, упершыню ехаў на уікенд удзельнікам і меў сабе такі ўяўленні, што вось гэта для мяне прылада, у якой я буду рэалізоўваць сваё святарства, а там адкрыў, што сужэнскія сустрэчы маюць прылады, якія дапамагаюць і мне таксама вучыцца будаваць адносіны проста з людзьмі, з маімі настаяцелямі, з маімі падуладнымі, калі б яны ў мяне былі, альбо проста з людзямі, якія завітваюць у касцёл. Таму вельмі часта мы, мне здаецца, можа, нават і не патрэбна падкрэсліваем тое, што сужэнскія сустрэчы карысныя для людзей, які знаходзяцца ў крызісе. У большасці выпадкаў мне здаецца, што яны карысныя для ўсіх людзей, якія хочуць больш шчыра будаваць свае адносіны з кім-кольвек. Для людзей, якія знаходзяцца ў крызісе, таксама сужэнскія сустрэчы маюць шмат прапановаў, але я б трошку засцерагаў бы пра тое, што не трэба таксама і спадзявацца на тое, што там ёсць нейкія цудоўныя рашэнні, которые ўсе крызісы за 2,5 дні вырашыць. Мне здаецца, важна падыходзіць да сужэнскіх сустрэчаў адкрыта, свабодна і шчыра. Я б да гэтага дадаў, што першы такі сур'ёзны крызіс у нашых адносінах з Ленай адбыўся прыкладна праз месяц пасля нашага шлюбу. Мы ехалі на метро ў Чырвоны касцёл на імшу ў нядзелю, і мы застанаўляліся над тым, на якім прыпынку выйсці, ці на Кастрычніцкай і прайсці трохі ўперад, ці на Леніна і ісці трохі ў абратную старану. І мы на гэтым разругаліся ў пух і прах, і гэта быў такі крызіс невырашальны, і мне здавалася, што гэта канец, і я уже, як цяпер памятаю, што думаю, як я буду далей жыць, бо ўжо і шлюб есть, а жыцця дальнейшага быць не можа, бо далей некуды ісці разам. І для чаго я гэта ўспомніў? Бо з сужэнствамі ў крызісе ёсць так, што ёсць людзі, якія прыязджаюць на уікенд, і яны кажуць проста ў голас, што ў іх сур'ёзны, вельмі паважны крызіс, і што яны едва трымаюцца разам, і што яны стаяць на парогі ўжо на раздарожжы, куды далей ісці. І мы ўспрымаем гэта вельмі паважна іх слова, але па уікендзе аказваецца, што ім дастаткова было паўдзельнічаць у гэтай атмасферы, пабыць разам, трохі адпачнуць, паразмаўляць паміж адным і заўважыць, што насамрэч гэты крызіс не такі паважны, якім здавалася, і што гэта нейкая толькі дробязь, якую яны раздулі да такіх паважных памераў. А з іншага боку ёсць таксама сужэнствы, якія прыязджаюць на уікенд і якія лічаць, што ў іх ёсць усё добра і што ім нічога не трэба змяняць. А насамрэч ёсць вельмі глыбокія раны, глыбокія ёсць перажыцці, якія ім мешаюць будаваць такія стасункі, і на уікендзе яны адкрываюць тое, што ім ёсць шмат чаго змяняць, а можа нават ім не толькі патрэбна атмасфера уікенда, але і дапамогу спецыялістаў. Вось гэта такая, сапраўды, гэта такі падводныя камяні. Не ведаю, ці зможаце вы адказаць на гэтае пытанне, але задам. Брат Олег, а якія вось такія падводныя камяні, можа, адкрываліся для вас праз людзей, праз сужэнствы, пра што яны гаварылі? Якія пытанні адкрыліся для іх праз сужэнскія сустрэчы, праз уікенд? Можа, я не вельмі змагу адказаць, што адкрываў на уікендах, но мне прасцей сказаць, паспрабаваць сказаць, што мне далі сужэнскія сустрэчы. І, безумоўна, я чалавек дастаткова скрыты, маламоўны і малакантактны, і тым не менш сужэнскія сустрэчы дапамаглі мне ўбачыць мяне самого у зусім у іншым свеце, чым я сабе раней уяўляў. І сужэнскія сустрэчы
па-першае, дапамаглі мне іншых людзей бачыць прасцей і з меншай насцярогай. І па-другое, мне здаецца, што я стаў больш шчыры ў адносінах з Богам і ў размовах з Богам, дзякуючы сужэнскім сустрэчам. Вось такія плёны бачу ў сваім жыцці. А я б дадаў да гэтага тое, што мы вядучыя і, ну, быць можа, са святарамі трохі іншая сітуацыя, бо мы вядучыя ніколі да канца не ведаем тое, што адбываецца у канкрэтных парах удзельнікаў, бо фармат у Уікенда ёсць такі, што ўсё тое, што перажываюць жонкі, яны пражываюць у сваіх адносінах, і гэта вельмі інтымна. Мы трохі можам слышаць канцы падчас дзяленняў, але, ну, рэдка бывае, каб нехта адкрываў штосьці такое вельмі глыбокае. А пра нешта мы даведваемся, можа быць, нейкім чынам, калі пара там трапляе да малой групы, і потом праз нейкі час у атмасферы даверы яно нешта можа раскрыць пра сябе. А так, гэта ўсё інтымна і застаецца таямніцай канкрэтнага сужэнства. І гэта таксама вельмі файна, таму што гэта якраз атмасфера бяспекі, якая для нас усіх вельмі важная. Але спадар Павел, а можаце сказаць штосьці пра сябе? Праз нейкі досвед, які для вас асабіста, што вы даведаліся нават не пра сужэнства, а пра сябе асабіста, от як брат Олег? Я скажу, на гэта пытанне адкажу так, што тое, што для мяне найбольш карысна ёсць на сужэнскіх сустрэчах. І гэта не тое, што рыхтуюць вядучыя. Часта гэта можа быць так, што не тое, што рыхтуюць вядучыя на канкрэтнае спатканне. Бо мы удзельнічаем у спатканнях, прыходзім на гэта спатканне, вядзём сваю асабістую працу ў сужэнстве. І самае галоўнае для мяне, што тая атмасфера даверу і бяспекі, якая існуе у групе, у якой мы спатыкаемся, яна дае мне магчымасць выйти з такіх запутаных і складаных схем адносінаў, якія я набываю ў жыцці. А я кожны раз, сутыкаючыся з нейкай перашкодай, з нейкай складанай сітуацыяй, з чалавекам, з асобай і так далее, набываю такія навыкі, каб дзейнічаць неяк не проста, а нейкімі такімі заблуканымі сцежкамі. А пазней мне патрэбна гэтая атмасфера даверу, патрэбна атмасфера бяспеку, каб пазбавіцца ад гэтых усіх кастылей і іншых прыладаў, якія мне перашкаджаюць иметь нармальныя адносіны з людзьмі. Не толькі з Ленай, але і з іншымі людзьмі. То бок, выходзім на такі хрысціянскі боскі шлях простых размоваў, адкрытасці у жыцці. І, дарэчы, пытанне звязанае з гэтым. Ці толькі каталікі могуць прыняць удзел у сужэнскіх сустрэчах? Ну, з майго пункту гледжання, нягледзячы на тое, што сужэнскія сустрэчы вельмі моцна асацыіруюцца з царквой і з каталіцкай царквой, тым не менш методы, якія маюць, яны вельмі універсальныя, і сутнасць сужэнскіх сустрэчаў яна падыходзіць да любога чалавека, і нягледзячы на ягоныя погляды, перакананні рэлігійныя, гэта універсальны шлях. Універсальны шлях, ці можна сказаць, што гэта пра Бога або пра псіхалогію? Пра што? Як гэта? Я думаю, што больш дакладна Паша на гэта пытанне адкажыць. З майго пункту гледжання гэта гісторыя пра канкрэтнага чалавека. Ну, а я бы сказаў так, што на сужэнскіх сустрэчах мне здаецца, што ёсць больш магчымасцей для дапамогі і падтрымкі для канкрэтных сужэнскіх пар у тым, што існуюць акурат гэтыя дзве рукі, якія тут выкарыстоўваюцца. Бо чалавечая сутнасць, она складаецца не толькі з цела ці псіхікі, але таксама і з духа. І даволі часта ёсць так, што чалавек патрабуе ацалення
может быть и у одной, и у другой сферы. Конечно, не бывает так, чтобы одно без другого рушилось, и оно все рушится разом, звычайно. Але бывает так, что человек аккурат от стороны психики все есть добро, але он потребует так само разобраться с тем, что мы называем сферой духовной. Да? И тут так само мне здаецца, что диапазон сужэнскіх сустрэч у гэтым значна шырэй, чым, скажем, у такой тэрапіі звычайнай, бо мы уключаем таксама і сферу адказаў на пытанні такія экзістэнцыянальныя. Так, экзістэнцыяльнае пытанне — гэта пытанні, якія звязаныя з сэнсам жыцця для кожнага чалавека. Такое складанае слова у нас ужылі, але каб усе нас зразумелі, так? Зразумела, што могуць удзельнічаць не католікі, зразумела, што могуць удзельнічаць сужонкі з розным досведам, з розным стажам, так бы мовіць, сямейнага жыцця. Могуць быць невенчанымі людзі, якія не пабраўшыся шлюбам. Для нас гэта не перашкода. Гэта таксама, спадзяюся, пачулі ўсе, бо важна. А як вы лічыце, наколькі такі фармат сужэнскіх сустрэч, уікендаў, які ў нас адбудзецца ў хуткім часе, прыдатны і пасуе пакаленню Z, так званаму моладзі, цяперашняй маладым сужонкам? Калі ласка. Ну, я яшчэ думаю про это пытанне не вечнае, но можна так сказаць, што брат Олег так лёгка адказаў, што не, а мне тут трохі супярэчлівыя пачуцці з гэтым ёсць, бо невенчаныя ў сэнсе такім, што не маюць благословлення у царкве ці ў касцёле, так? Але, быць можа, што было до конца зразумела, гэта людзі, якія жывуць у сталым саюзе, так? Для якіх гэта яшчэ не пытанне, быць разам ці не быць разам, бо ёсць тут такая разніца. Калі людзі, напрыклад, яшчэ сумняваюцца, ці яны хочуць быць разам, ці яны яшчэ не хочуць быць разам, то сужэнскія сустрэчы гэта не хіба лепшае месца для іх. Што вырашаць пытанне пра сваю будучыню трэба на вечарах для закаханых. А калі яно ўжо вырашана, і што двое людзей хочуць жыць разам, да, тогда, конечно, ці ёсць благословенне ў царкве, у касцёле, ці няма, то это... Ну, як мінімум, схадзілі ў ЗАГС і грамадзянскі шлюб заключылі, і ўжо так выявілі, да? Як мінімум, яны уяўнілі сабе і адзін аднаму, што яны хочуць жыць разам да канца жыцця. А ЗАГС таксама не патрэбны. А што датычыць пакалення Z, то мы не маем на сённяшні дзень вялікага досведу з гэтым, бо пакаленне Z яшчэ неахвотна прымае шлюбы, бо людзі, якія нарадзіліся там у 97-2000-х годах, яны адкладваюць рашэнне аб сужэнстве. Але у нас ёсць уже існуе досвед, бо можна так сказаць, што пакаленне Z гэта дзеці вядучых сужэнскія сустрэчы, якія былі ў гэтай супольнасці, ведаюць, пра што здесь ідзе гаворка. І хаця яны прывыкшы до того, каб шукаць на свае адказы у цифровой сферы, так, і што яны больш давяраюць, можа быць, штучнаму інтэлекту, чым кому-либо не было. Просто беда зараз. Я бы не сказаў, што не хэсліў, што это беда. Для нас гэта просто невядомая сфера. Мы не ведаем, вядомая, карыстаемся, але там шмат памылак, вось у чым пытанне. Невядома, што гэтым будзе, бо ведаем, што калісьці лічылася чытанне кніг таксама псіхічным захворваннем. Таму не станем тут по шуфляткам раскладаць нічога, але мне здаецца, што для людзей, якія сапраўды, для людзей пакалення Z, якія сапраўды цесна павязаны з цифровой сферай, прагненне чалавечых стасункаў тым больше будзе, можа не зараз, але пазней. Можа сёння ім дастаткова штучнага інтэлекту, тэлефона і гэтак далей, але мне здаецца, што гэтай цеплыні і гэта такого ж дыяпазону чалавечых пачуццяў атыскаць нідзе немагчыма. Канешне, мы разумеем, што штучны інтэлект так дасканальна выконвае прынцыпы дыялогу.
Ён ніколі не будзе ацаняць свайго суразмоўцу, ніколі не будзе перабіваць яго, ніколі не будзе яго ацэньваць, не будзе выказваць свае пачуцці ўскосна, бо ён іх не мае, но ён не жывы. І гэта не дае навыкаў камунікацыі з жывым чалавекам. Так, это нереальная ситуация, троху так, ну, штучная, яна і ёсць. Запрашайце, калі ласка, на бліжэйшы уікенд. Троху анансуйце, што там будзе пры адкрыцці гэты сакрэт. Калі ласка, вядучы. Но я не ведаю, ці варта паўтараць усё тое, што мы казалі перад гэтым, але сапраўды я толькі са свайго боку прашу аб тым, каб тыя людзі, якія слухаюць нас цяпер ці глядзяць у Ютубе, чтоб яны даверыліся нам і чтоб яны прынялі для сябе гэтае рашэнне, калі яны сапраўды прагнуць паляпшэння сваіх адносінаў. Я дадам, што уікенд сужэнскіх сустрэч ён варты тым, што трэба знайсці свабодны час на гэта, каб гэта не было крыху пабуду, крыху спазнюся, крыху раней выеду. А ўсё остальное арганізатары забяспечаць прыемную атмасферу і добры час для саміх сябе. Я яшчэ раз хочу падкрэсліць тое, што нікому нічога там расказваць не трэба пра тое, што ў нас адбываецца, размаўляць трэба толькі паміж сабой, а яшчэ такую таямніцу прыадкрыю, што гатаваць таксама не трэба, еда будзе забяспечаная, таму гэта добры час, каб проста пабыць разам. Калі, дзе і што трэба зрабіць, каб запісацца? 3-5 кастрычніка у Ляскоўцы каля Бараўлян. Туды можна трапіць і гарадскім транспартам таксама, грамадскім. І запісацца трэба папярэдне па тэлефону, але тэлефон не зараз... Яго можна бачыць хіба на старонцы Католік Бай ёсць. І таксама у подпісы да гэтай перадачы, вось перадача скончыцца, і на YouTube-канале я выйду са студыі і дабаўлю туды гэтую інфармацыю, там будзе кантактны нумар, па якім можна запісацца на сужэнскую сустрэчу вось менавіта 3-5 кастрычніка у Ляскоўцы, у доме Карытас, вядомая такая пляцоўка, і не першы раз там праводзяцца сужэнскія сустрэчы. Галоўная прысутнасць абодвух сужонкаў. Правильно? Ну, і давер, і жаданне. Буду таксама паўтарацца ў тым, што калі адчуваеце ў сабе, што прагнеце чагосьці больше, што прагнеце нечага змяніць, шукаеце нейкай цеплыні, можа быць, поза шлюбам, і думаеце, што гэтым можаце заспакоіць сваё это прагненне, то я так настойліва запрашаю на уікенд, каб скарыстацца з гэтага. Бо, чаму настойліва запрашаю? Бо зазвычай самае галоўнае, што, скажем так, матывуе нас, каб удзельнічаць у гэтым стрэсе і то, каб рыхтавацца і свой час на гэта прысвячаць, гэта дзяленне удзельнікаў пад канец уікенда. Калі мы бачым гэтыя плады уікенда, да? І звычайна, не раз прыканцы уікенда мы чуем ад удзельнікаў: гэта такая класная справа, чаму мы аб гэтым не чулі раней? Чаму вы так слаба сябе рэкламуеце? А мы не ведаем, як нам сябе рэкламаваць, каб вы пачулі і каб вы даверыліся і прыехалі. Знайдзіце гэтую магчымасць. Папрасіце бабуляў, дзядуляў, знаёмых паглядзець вашых дзяцей, калі яны ў вас ёсць. Паспрабуйце патрапіць на сужэнскія сустрэчы. Ніколі не рана і ніколі не позна рабіць крокі да шчасця ў сужэнстве, каб аднавіць свайго шчаслівага мужа або жонку, сябе менавіта, у сваім шлюбе. Дзякуй вялікі, што вы сёння не проста не прайшлі міма, вы проста не проста па тэлефоне выйшлі з намі на сувязь, а завіталі наўпрост у студыю. Дзякуй за шчырую размову і за гэтае запрашэнне. Дарагія слухачы, калі у вас будуць пытанні, задавайце іх у каментарах пад гэтай праграмай на нашым YouTube-канале. А мы абавязкова пераадрасуем іх нашым гасцям і адкажам на іх. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечна. Запрашаем.